За доўгі час знаходжання ў футбольным свеце партугальскія футбалісты Педру Мендеш і Фернанду Мейра змянілі некалькі клубаў, атрымалі шмат узнагарод і тытулаў. Апошнія 10 гадоў кар'еры Педру выступаў на пазіцыі паўабаронцы. У складзе зборнай Партугаліі правёў 12 матчаў. 55 матчаў на пазіцыі абаронцы за зборную сваёй краіны правёў Фернанду. У Брэсце ігракі па запрашэнні. Для партугальскіх футбалістаў гэта добрая магчымасць убачыць і ацаніць узровень гульні брэсцкага «Дынама». Каманда пачала не вельмі добра. Спачатку вынікі чэмпіяната былі не самыя лепшыя, але зараз яны пайшлі ўгору. Я думаю, што каманда зможа заняць месца вышэй у табліцы чэмпіяната. «Дынама Брэст» – каманда будучага. У яе ёсць добрыя ігракі і перспектывы. 2 гады таму ў Брэсце адкрылася футбольная акадэмія. Прадстаўнікі партугальскага футбола завіталі сюды. Правялі майстар-клас, а таксама далі некалькі рэкамендацый пачаткоўцам. У гэтым узросце галоўнае атрымаць асалоду ад футбола, зняць напружанне пасля школы, не сядзець дома ў інтэрнэце, ў камп'ютарных гульнях, больш выбірацца на вуліцу, заводзіць сяброў гуляць у футбол. Самае галоўнае – атрымліваць асалоду ад той справы, якую робіш, і радавацца той магчымасці, якая ў іх ёсць зараз. Далей футбалістаў чакала прэс-канферэнцыя, дзе яны сустрэліся з прадстаўнікамі брэсцкіх СМІ. Увечары партугальцы наведалі гульню «Дынама» з Нёманам, у якой брэсцкая каманда атрымала перамогу.